вобразы мілыя роднага краю, смутак і радасць мая. Грушаўская сядзіба. Канец 18 стагоддзя, Брэсцкая вобласць, вёска Грушаўка. Сядзібна-паркавы ансамбль Рэйтанаў. Унікальны гістарычна-архітэктурны ансамбль, які сфармаваўся ў канцы 18-го, пачатку 20-го стагоддзяў. Сэрцам сядзібы з'яўляецца аднапавярховы драўляны будынак з элементамі мадэрну. Цікава адзначыць, што першапачаткова на яго месцы знаходзіўся мураваны палац, але нібыта лекары не раілі гаспадарам жыць у каменным доме. Грушаўская сядзіба здаўна належала шляхецкаму роду Рэйтанаў, самым славутым прадстаўніком якога стаў Тадэвуш Рэйтан. Дзякуй за ўвагу, сябры. Да новых сустрэч!